Зберажэнне нацыянальнага прыроднага багацця, кансалідацыя і актывізацыя грамадскасці ў вырашэнні праблем аховы навакольнага асяроддзя і рацыянальнага выкарыстоўвання прыродных рэсурсаў, павышэнне экалагічнай культуры насельніцтва, гэтыя і іншыя праблемы абмяркоўвалі падчас сустрэчы міністр прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя Беларусі Андрэя Каўхуты са студэнтамі вышэйшых навучальных устаноў вобласці і спецыялістамі-эколагамі. Нагодай для такой сустрэчы стала прафесійнае свята – Дзень аховы навакольнага асяроддзя. Экономика, в общем-то, у нас очень сильно имеет такое направление экологизации. Поэтому вот это очень важно для нашей страны, которая не только чистая, но и зеленая в реальном таком плане. И, безусловно, экологизация – это одна из основополагающих целей развития экономики нашей страны. Вот, наверное, это основные результаты, которые мы сегодня обсудим с молодежью. Ну и молодежи, опять же, эти идеи воплощать в жизнь. Очень важно также и экологическое просвещение, экологическое воспитание. Эколагі Брэшчыны на перадавых пазіцыях у намаганнях змяніць экалагічную абстаноўку ў лепшы бок. Шмат чаго ўжо зроблена, гэтая работа вядзецца пастаянна, але і задач на бліжэйшую і аддаленую перспектыву хапае. У нас рамсарские территории на территории области это больше, чем на территории республики. И в то же время, может быть, даже где-то население мало об этих территориях знает. То есть вот именно грамотный подход сохранить интереснейшие территории, уникальные. И в то же время, чтобы наше население, не только наше население, а туристы из других стран приезжали, посмотрели на наши уникальные уголки природы. И для того, чтобы наши люди видели не только дым от стационарных труб, но и уникальные уголки природы, и могли отдыхать здесь и любить свою родину. Сёння ўсё больш людзей усведамляюць сваю адказнасць за экалагічную бяспеку, робяць шмат у захаванні прыроднай спадчыны свайго рэгіёна і сваёй прафесійнай дзейнасцю актыўна садзейнічаюць ахове навакольнага асяроддзя. Словы падзякі за зробленае ў гэтым накірунку і неабыякавасць да праблем экалогіі ў гэты дзень прагучалі на адрас старшыні брэсцкага аблвыканкама Анатолія Ліса. Ён узнагароджаны знакам ганаровы эколаг, а таксама дырэктара тэлерадыёкампаніі «Брэст» Ларыцы Дабрадомавай, якая узнагароджана ганаровай граматай міністэрства. Юрый Печур, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».